Прывітанечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Мікрапіпіська, прызнаная ў Беларусі экстрэмізмам. Тэлеграм-канал з такім ідэнтыфікатарам знайшоўся ў спісе, які вядзе міліцыя. Разглядалі мікрапіпіську ў судзе Добружскага раёна. Ясна, што дэпутату Гайдукевічу, які летась выпадкова пульнуў у тэлеграм-канал свой дикпік, туды цяпер лепш не ездзіць. А вы і далей лічыце, што памер не мае значэння. Мілітарызацыя ў Беларусі дабралася да самых маленькіх. У Навагрудку камандаваць парадам на 9 траўня паставілі дашкольніка. Парад! Равняйсь! Смирно! Торжественным маршем вперед! Шагом марш! Але гэта яшчэ не ўсё. Маршыравалі на гэтым парадзе таксама дзеткі. Женский расчет Министерства внутренних дел Республики Беларусь, которые представляют воспитанники детского сада номер 6 города Новогрудка. На словах Беларусь самая мірная краіна, якая не збіраецца ваяваць. Але навошта тады з дзіцячага садку прывучаць людзей да вайны? Прапагандысты вырашылі пагаварыць пра тое, чый генацыд больш яркі і выпуклы. Вядоўца праграмы «Сенат» на СТВ запытаўся пра гэта у галоўнага рэдактара газеты СБ «Беларусь сегодня». Весь мир говорит про Холокост, про уничтожение евреев, но геноцид белорусского народа абсолютно ничем не отличается. Он был в какой-то степени даже более жестоким. И я так скажу, что Холокост – это большая беда, которая случилась в истории человечества. Но то, что произошло в Беларуси, беда не меньшая, а может быть даже и более яркая, что ли, более такая выпуклая. Наш геноцид яркі і выпуклы. Не тое, што іх Холокост. Далей ідуць доказы. Если мы возьмем процент погибших евреев от общего количества и процент погибших белорусов от общего количества наций, то мы увидим, что белорусов уничтожили треть. Але гэта неправільны працэнт. У лік знішчаных падчас вайны беларусаў Дмітрый Жук запісвае і габрэяў, якіх падчас Халакоста забівалі ў беларускіх канцлагерах, і прадстаўнікоў іншых народаў, якіх знішчалі ў Беларусі. Але чаго не зробіш, каб дадаць свайму генацыду больш яркасці і выпукласці? Час ад часу у Мінску праводзяцца адзіныя дні інфармавання, на якіх школьнікам заціраюць праўладную пургу. Напрыклад, вось такую. Почему мы вдруг увидели БЧБ флаг в 2020 году? Почему беглые мятежники настаивают именно на этом флаге? Рассмотрим этот вопрос с точки зрения ее назначения и какие исторические смыслы в нем заложены. 1917 год. БЧБ появился на свет в Санкт-Петербурге из-под пера пропольского студента Клавдия Душ-Душевского. Его цвета отсылают к польскому флагу. Это важно знать, чтобы понять, что флаг этот был придуман, а не пришел к нам из истории. Вядома ж, юны лектар не будзе рабіць акцэнт на тым, што ў адрозненні ад БЧБ цяперашні сцяг беларускіх уладаў увогуле не мае дачынення да беларускай гісторыі, а прыдуманы яшчэ пазней. Але наш сюжэт не пра гэта. Ідэалагіня Вольга Чамаданова хваліцца, што гэтыя іх стрымы некаму увогуле патрэбныя. Продолжаем все-таки наши стрим-трансляции в рамках Единого дня информирования. И объясню почему. Потому что на самом деле заинтересованность у людей очень высокая. Але рэальнасць, як звычайна, разыходзяцца са словамі прадстаўніка беларускіх уладаў. З усімі шалёнымі бюджэтамі прапагандысцкая махіна не можа зрабіць прадукт, цікавы больш як 2-3 тысячам гледачоў. І тое частка праглядаў нашы. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё.
Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.